просить ласки и опеки тут на свете и навеки в небесной хвале. Станьмо покорно мы перед Христом, изменится скоро свет, где мы живем. Веру сбавца дасть живую, духом правды накируе нас у вечный дом. Веру сбавца дасть живую, духом правды накируе нас у вечный дом. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим. На пачатку і спрадвеку слова было Богом. Ён нарадзіўся як збаўца свету. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу 10 студзеня пасля нядзелі аб'яўлення Пана. І у гэтым часе складаем Пану Богу нашу падзяку за ахвяру свайго Сына, які прыйшоў у наш свет, які стаўся адным з нас, які прыняў цела людское і склаў ахвяру самога сябе, каб даць нам збаўленне. З верай і надзеяй прадставім Пану Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі. А асабліва будзем маліцца за памерлых Яніну Кавэцкую 10-ю гадавіну пасля смерці, за Васілія Ядрэнцева, каб добры Бог у сваёй міласэрнасці прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Божа, праз нараджэнне Твайго Сына для ўсіх народаў зазяла надзея жыцця вечнага. Дай просім, каб штораз глыбей пазнаючы хвалу нашага Адкупіцеля, мы дайшлі да святла вечнага праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Czytanie pierwszego послания святого апостола Jana. Умилованные. Мы любим Бога, бо Он pierwszy полюбил нас. Калі б хто сказаў, я люблю Бога, а брата свайго ненавідзіць, ён ілгун. Бо той, хто не любіць брата свайго, якога бачыць, не можа любіць Бога, якога не бачыць. І мы маем ад яго такую запаведь, каб той, хто любіць Бога,
любіў і брата свайго. Кожны, хто верыць, што Езус ёсць Месія, ад Бога народжаны. І кожны, хто любіць таго, хто нарадзіў, любіць і народжанага ад Яго. Патым пазнаём, што мы любім дзяцей Божых, калі любім Бога і выконваем запаведзі Яго. Бо любоў да Бога ёсць у тым, каб мы выконвалі Ягоныя запаведзі, а запаведзі Яго не з'яўляюцца цяжкімі. Бо ўсё, што народжана ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць наша вера. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Усе народы свету будуть служить Пану. Все народы свету будут служить Пану. Боже, дай суд Твой королю и сыну короля Твою справедливость. Нехай судит народ Твой справедливо и пригнеченных Твоих поводле права. Все народы свету будут служить Пану. От кривди і утиску Он вибавить їхнє душі, і коштовною буде їх кров в очах Ягоних, і будуть молитися за Його неспинно, і кожний день будуть Його благословить. Все народы свету будут служить Пану. Ім'я Його не буде тривать навеки, покуль світить сонце, буде тривать ім'я Ягоное. Благословленные будуть у Йому всі племена, будуть славить Його усі народи. Все народы свету будут служить Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Анна мастю мяне обвешай добрую новину убогим, послав мяне обвешать вызволение полонным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. С Духом Твоим, Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. хвала Тебе, Пане. У той час Jezus вярнуўся ў моцы Духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра Яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе Яго славілі. І прыйшоў ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўзышоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні ў сінагогу і ўстаў, каб чытаць. І падалі яму кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо ён намасціў мяне, абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне паломным і сляпым вяртаць зрок,
каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана. І, закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў. І вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. І ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». І ўсе сведчылі яму і здзіўляліся словам ласкі, якія зыходзілі з вуснаў ягоных. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвилинку. Умилованы у Христе Пано, браты і сёстры, Слова сталася целам і пасялілася сярод нас. Цяпер гэтае уцеляўлёнае слова пачынае гаварыць. Момант, якім мы перад хвілінай чулі у сінагозе у Назарэце, гэтае першае з'яўленне пасля хросту ў Ярдане і пасля посту ў пустыні. Езус пачынае ў сваім родным горадзе, пачынае сваю навуку. У Назарэце яны, мясцовыя жыхары, мелі права адчуваць сябе, можа, прывілеяванымі, але хутка высветлілася, яны адкінулі гэты дар, адкінулі Божую ласку, якая ішла ад Езуса. У сінагозе Езус чытае фрагмент прароцтва Ісаі пра Месію. «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне і паслаў мяне». Гэта намашчэнне, гэта пасланне Езуса, як кажа потым один сказ, одно предложение. Сёння споўнілася гэтае пісанне, якое вы чулі. Першая, самая кароткая пропаведь Езуса Христа. Гэта споўнілася. Ён спадзяецца, што слухачы адчыняць сэрцы, прымуць гэтую Божую ласку, але, на жаль, так не сталася. Ён, як Месія, як Сын Божий, захацеў адкрыць неба над зямлёй, закрытае з-за граху. Слово «помазание» азначае выліванне алею на чыю-небудзь галаву, але сэнс гэтага жэсту указвае на Месію, на пакліканне, на вельмі вялікія справы. Мы кажам, што нехта робіць урачыста, прыгожа, дасканала, аддана. У Старым Запавеце святыя прарокі і каралі былі памазанымі. Яны вялі свайго роду служэнне для супольнасці. Падчас місіі, якую выконвае Езус Христус, прысутнічае Дух Святы. І ў ім заставалася стрыманай, але рэальнай, можна сказаць, схаваны ў яго чалавечнасці. Езус моцаю Духа Святога вярнуўся у Галілею, слухаем у сённяшнім Євангелі. Ёсць шмат іншых здагадак пра прысутнасць Духа разам з Езусам. Напэўна, памятаем
Прыклад, як Езус, поўны Духа Святога, вярнуўся ад Ярдана і быў у пустыні у Духу Святым. Езус выганяе злых духаў, аздараўляе і навучае моцаю Духа Святога. У сваім навучанні ён таксама паступова паказвае, што Дух Святы сыдзе таксама і на касцёл і працягне справу збаўлення, уже дзякуючы нашай веры і таму, што носім у сабе Духа Святога. Дух Святы прыйдзе і намасціць новае цела Хрыста. Гэта значыць касцёл. Што такое касцёл? Гэта мы, як цагелкі, як частачкі жывога цела, галавой якога з'яўляецца сам Езус Христус. Дух Святы будзе жыць у супольнасці вучняў Езуса, будзе нагадваць ім пра ўсё, што казаў і рабіў Христус, і будзе весці касцёл у вернасці справе Езуса. А калі нас будуць пераследаваць, як кажа Святое Пісанне, не трэба думаць, загадаваць, што адказаць, бо Дух Святы будзе прамаўляць праз нас. Дастаткова толькі даверыцца, адчыніць нашыя сэрцы на Божую волю, на Божую ласку, якая наднясе збаўленне. Амен. Езус Христус з'яўляецца нашым Богам, якога мы праслаўляем і з радасцю Яму пакланяемся. Таму з даверам звяртаемся да небеснага Айца ў малітвах. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб Езус быў святлом іх жыцця на шляху да нябеснай Айчыны. Цябе просім. Молімся за міжнародныя грамадскія арганізацыі, каб іх намаганні ў справе усталявання супакою і справядлівасці сустракалі зразуменне і падтрымку ўсіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за семінарыйныя законныя супольнасці, каб былі яны прад светам Божага валадарства на зямлю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прапаведнікаў Божага Слова, каб у сваім служэнні яны не шукалі для сябе выгады і былі чуламі на дзеянні Святога Духа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за Яніну Кавэцкую, 10-ю гадавіну смерці, за Васілія Ядрэнцева, каб яны, абмытыя крывёю Христуса Пана, з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы часцей чыталі Святое Пісанне і ўмелі знаходзіць там парады для вырашэння нашых жыццёвых праблемаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, праз слова, з якім да нас звяртаешся, і праз цела, якое мы можам спажываць, Ты дазваляеш нам удзельнічаць у Тваіх таямніцах. Памнож у нас Тваю ласку, праз Христа Пана нашага. Амен. А вчора з вечора, засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила,
поспешайте, люди, поспешайте збавцу, привітайте збавцу, привітайте. Христа народження, Христа народження людям, на збавлення людям, на збавлення. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прими, ласкавый Ойче, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самого ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Паган з вами, І з Духом Твоїм. угору серцем. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў Твайго Сына Езуса Христа. Калі Он прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який іде у ім'я Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення,
дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Яніну, Васілія, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амин. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийся збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе оздоровлена душа моя. Божая тайна, тихая стайня, виглядає цудовно. Хлопчик маленький у бідній стаєнці, Богу самому ровний. Над ним аньоли
радістю неба, що ж болей треба, мир людям доброї волі. Бог прийняв людське тіло, веселиться, каже сміло, для Його ми заспіваймо і на лірах заіграймо. Хвала, хвала, для Його ми заспіваймо і на лірах заіграймо. Хвала, хвала. Молимся. Просим Тебе, усемогутний Боже, дай, каб моц прийнятого сакраменту завсёды падтрымлівала нас на шляху до неба, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм. нехай вас благословить Бог усемогутний, а и Отец, и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуєм Пану Богу. Народився Єсус Христос в ясельках малих. Хвала Богу на вишинях, спокой на землі. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Серцем радосно приймаймо гету новину, годна хвалу Богу даймо Збавці нашому. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Ангел Панський звістував